Усім прывітанне, гэта Чик-Чирик, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, якім Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў дзеляцца з вами мудрасцю твітарскіх. Сёння падзяліцца сябры ёсць чым. Багата чаго мы для вас знайшлі. Як мінулым разам мы казалі, прыйшла восень і ажыло, все ажыло. Звычайна весну ажывае, а тут восень. А тут у восень ажыло. Карацей, все вярнуліся з адпачынку і пайшлі проста. Без лішніх словаў пачынаем. Павел Горбач у нейкай тэлеграмнай сводцы заўважыў цікавую рэч. Увага! В Гомеле установили интеллектуальные предупреждающие столбики для пешеходов. И у чым же яны? Интеллектуальность, бачишь, написано, зеленым написано. Ага. Иди. Причем иди. По-российски. По-российски, конечно. Гомель все ж таки, конечно. Интеллектуалы сярод вас есть, пиша Павел Горбач. Умеете читать? Не, ну сапраўды. На замежной мове, может быть, ведаешь, так само. Пытанне законное. Як бы без гэтага слупка чалавек бы не здагадаўся б, да? Вот інтэлектуалу патрэбны. А калі б там напісана было «Встань і ідзі». Слоупок. Або «Ідзі і глядзі». Што здарылася, Алексей? Ідзі і глядзі. Гэта было б ужо для інтэлектуалаў і як это, цэніцелей. Да? А што здарылася? Вось на іншым баку вуліцы бачна, што слупкі два. С одного боку и с другого боку. И у нас Твиттер — это такая соцсетка, где за словом люди у кишеню, як бы тебе сказать, не лезут. Только за словом? И за делом не лезут у кишеню. Перед тым, як мы расскажем, чым працягнулася гэта гісторыя, рэплай от генитального экстремиста. Все гомельские интеллектуалы сейчас в Варшаве сидят. Что правда, отзначали недавно День Гомеля в Варшаве. Нема кому заценить, як бы, да? Горбач отказывает, некоторые просто сидят. У Гомеле. Як думаешь, кто мае шанец хутчэй заценить интеллектуальные светлофоры от гомельской милиции? Ты гомельские интеллектуалы, якія сидят в Варшаве, ці ты, якія просто сидят? Про гэта мы паговорым крыху пазней. Ёсць шляшкі. Ну, а цяпер вяртаемся шляшкі да другога слупка. Дранк Беларус піша нам: заўтра ў Гомель купіў маркер. Што это ён мае на ўвазе? Ось, бачыш, для за чаго? маркером таксама ў кішэню не лезуць. Для чаго это ему маркеры? А вось для чаго. Нехта з нікам е удасканаліў ідэю гомельска, да і тут вся увага сябра не на першы слупок, а на другі. Загадка для уважлівых. Дзякуй за вашу працу, піша Павел Горбач. Вось які інтэлектуал зможа ацэніць найбліжэйшым часам гомельскія слупкі, ці ўзяць маркеры і паехаць у Гомель? Ну, ты уже здагадаўся. Гэта, конечно ж, Роман Протасевич. Да, вярнуўся ў інфармацыйную прастору, то там са стрымам, то сям са стрымам. Так ён крыўдзіўся на незалежныя медыі. Атрымліваецца, адпускаць. Можа, з завода будзе стрыміць. На незалежныя медыі ён крыўдзіўся за тое, што ён публікуе прозвішчы вызваленых Лукашэнкам палітвязняў. Ён публікуе, все іх перадрукоўваюць, і ні слова пра тое, што гэта ён, Рома Протасевич, публікуе гэтае прозвішча. Ну так нельга, трэба пісаць крыніцу, правда? Вось такія яны незалежныя журналісты. Ну і ў Твиттары, канешне ж, шмат было пра гэта, але ну... Давай зачэпім. Гэта было ўсё ж такі трошкі раней, ён там ездзіў па Дубаях, глядзеў на шпілі. Якасней за ўсіх Міхай Селін прайшоўся па гэтым пытанні. Роман Протасевич паляцеў у Дубай, і твіт такі: каманда Байсол паспяхова эвакуявала Романа Протасевича з Дубая. Да, это ўжо ён у родным Мінску, побач з самалёцікам. Цікава, ці было ў яго дэжавю, калі ён сеў у аэрапорце Мінск-2? Карыстальнік падкрэслення Натаха піша: не веру, штосьці Байсол пра гэта не пісаў. Натаха,
і правільна не верыце, хаця ў рэплаях ёсць афіцыйны каментар стрыжака, піша Міхась Ільін, афіцыйны каментар стрыжака. Слухай, гэты стрыжак уже Ілоном Маскам, я бачу. Кім он сябе возомнил. Піша стрыжак. Тым пацвярджае. Жарт, сябры. Бай сол да эвакуацыі Романа Пратасевіча з Дубая не мае ніякага дачынення. Ну, але вось пра памілаванне гэта я сур'ёзна казаў, што это Роман Пратасевіч публікуе. У нас нават была ідэя, што яму дадуць якую-небудзь пасаду. Далі. Типа амбудсмен па памілаванню. Не, он амбудсмен пакуль па дэталях трансфарматараў. Па дэталях і па электразварцы. Ну. Чык-чык-чык. А да чаго гэта ўсё? Да таго, што Марысь Гаспадарыня з Вільні піша нам: помилованы еще 37 белорусских политзаключенных. Всего с 3 июля по помилованию вышли из решетки 105 политических. Мне здаецца, што 115, калі шчыра. Чытаў я ў іншых крыніцах, але з іншага боку... Колькі б не выйшла, мне здаецца, ўсё гэта добра, што это ж Твиттер, тут не могуць памыляцца. Таму 105. Але калі 115, то гэта плюс 10 вызваленых. Кожны палітвязень вызвалены, гэта добра. Ну, але далей. Все самое цікавое начинается после слова «але». Да? В заключении остаются около 1300 осужденных по политическим мотивам. Пресс-служба Лукашенко называет помилование жестом гуманизма по отношению к оступившимся. Они, оказываются, гуманисты? Да. Вось як выглядае гуманізм. Наслядоўцы Францішка Скарыны, гуманіста. Давай ізноў Міхася Ільіна. Гэта вядомы мем з двумя аднолькавымі кнопкамі. Памілаваць палітвязняў, пасадзіць яшчэ. І такі, як бы Лукашенко ў запарцы, але мне здаецца, што запаркі ніякай няма, ён просто па чарзе націскае. Он просто вызваляе месцы для новай партыі старушак. І ты маеш рацыю, і рэальна пра гэта ў Твиттары пішуць шмат. Чорны лебедь для... не ведаю для каго. І не будем забывать, что за каждого помилования в тюрьму новых сажают непрерывный конвейер репрессий. Мне здаецца, што крыху гэта неправільна сказана. Насамрэч, гэта просто два паралельныя працэсы. Нема такого, што мы вызвалілі 30, мы мусім пасадзіць 30. Просто, план выканаць. Просто яны пачалі выпускаць, але сажаюць яны просто з ранейшай хуткасцю, з якой яны як бы сажалі. Таму што там такі вось стосік да неба справа на ўсіх, і просто зверху там ці знізу бяруць, і вось пакуль чарга дойдзе. Ну вось, я сказаў, што не толькі яна так піша, да, Тузін рэплаяў, відаць, такіх. Адпусцілі 35, затрымалі 40. Ты яшчэ са здзекам за тыдзень да заканчэння тэрміну прысуда. 30 выпусціў, 50 пасадзіў. Вось такія рэплаі. І тут, ну што, можам пра нават сябе не пахваліш. Ніхто не пахваліць, як кажа Сергей Валентинович Чалы. Пра мой твітик, можа быць, давай згадаць. Таму што вот я напісаў. Разумееш, я таксама ў Твиттере пішу. Давай, да? Пишут, что кампания по помилованию проходит дрэнна и не успрымаецца белорусами. Это там пишут у праволадных каналах Телеграм. А что здарылася? Чаму? Успрымаецца, добра успрымаецца. Таму что вязню выпускают. Дзякуй. Низкий поклон. Але ж все памятаюць, хто іх туды пасадзіў. Ну, то бок, у гэтага медаля просто ёсць два бакі, і ты не можаш просто казаць, вот глядзіце, вот это один бок, а другога як бы не існуе. Гэта як бы добрае дзеянне, яно не можа трактавацца як добрае, таму што спавадавана яно кепскім дзеяннем, правда? Бок, у гэтай піар-кампаніі не можа быць добрага ўспрымання, пакуль адбываецца антыпіар-кампанія, ну давайте скажем, да, то бок, ну калі хто-небудзь ва ўладах там спадзяваўся, што мы пачнем выпускаць і все, рэжым адбелены, як бы, да, ну то не, так гэта не працуе. Все ж таки навіны пра тое, што пасадкі працягваюцца. Все ж таки, як вядома, кроў з белай тканіны
выбраць немагчыма, яна там і застанецца. Чыж піша, падаецца, каб вярталіся без пасадак і відэа, было б больш людзей у сэнсе, я думаю, задаволеных, хутчэй за ўсё, задаволеных, якія там у мяне працалаваць уладу ў дупу, да, якія цалавалі ўлады ў дупы. Вось. Ну да, калі ты як бы выпускаеш, а паралельна сажаеш і прыніжаеш, вось, да яшчэ і выпушчаных, дарэчы ж, таксама час ад часу забіраюць ужо па другім коле. Па другім коле, да. Бывае, што не выпускаюць і забіраюць па другім і трэцім коле, правда? Гэта ўжо не пра памілаванне. Памілаванне ў двух косях, конечно, гісторыя, не пра акт гуманізму. Ну нічога, піша нам Дебрис Ине Цервасе. Ёсць і тыя, хто цалуе у дупу за тое, што іх сваякоў кінулі за краты, бо самі вінаватыя, справядліва ўлада пасвіць вас неразумных. Ну, ёсць розныя людзі, мне здаецца. Колькі людзей, столькі і цалаванняў. Вось такая вось. Мы сёння без філасофскага твіта, а вось вам філасофская думкачка адна. Сколькі людзей, столькі і цалаванняў. Дупы. А камісія па вяртанні тым часам не спіць. Не спіць, працуе? Ну, я не ведаю, як наконт працуе, але все хоча папрацаваць. Все як-небудзь хоча папрацаваць. Я ўжо чуў, што займаюцца менавіта памілваннямі. Незразумела, чым яны займаюцца, таму што яны камісія па вяртанні, якое дачыненне яны маюць да памілавання, незразумела, але паўсюль прыпісваюць, што вот эта камісія цяпер займаецца вось гэтым. Хутка будуць прадукты еўраопта вазіць. Это каб такі, як мы з табой, не казалі, што камісія стварылі 2 гады таму і нічога не робіць. Знаеш, у дармаеды зараз запішуць генпракурора за то, что камісія ў яго не працуе. Олег піша нам такое. Жонцы прыйшло пісьмо, ліст, конечно, але ладно, маці пераслала з запрашэннем вярнуцца ў сасуд, это ў Беларусь. У крышталёвы сасуд. Я думаў, з таго, не лезь у бутэльку. Запрашэнне вярнуцца ў Беларусі, пакаяцца перад той самай камісіяй. Абавязкова до конца 2024 года, бо ў наступным годзе зварот ужо разглядацца не будзе. Не разумееш, распусціць камісію? Такі у нас анонс. Там просто сядзяць нейкі. Гэта такі, ведаеш, танны шантаж. Типа, засталося ўсяго 2. Я думаю, што менавіта. Вот, набывай хутчэй. Сядзім, разважаем. Гэта ўжо адліга ці яшчэ не. Ну, мне здаецца, што разважаць тут просто няма пра што. Я думаю, што было рытарычнае такое пытанне, гэта адліга ці яшчэ не. Это замануха. Як спяваў Юра Стыльскі ў песні ДСПГ. 400% даю. Максим Бай піша, цікава, якія словы яны выкарыстоўваюць у такіх вось лістах. І сапраўды цікава. Можа быць там. Ну, пожалуйста, ну хоть вы. Верні колбасу, я ўсё дарую. Не посадим, честно. Честно, покайся во грехе. Все не так, сябры. Нічога не абяцаюць. На сумлении не тиснуть. Деловой стиль. Уведомляем вас о функционировании комиссии бла-бла-бла. Комиссию вправе обратиться граждане, находящиеся за рубежом и желающие вернуться в РБ, которые совершили преступление правонарушения, бла-бла-бла. То бок нават не хапіла пиарщиков с комиссии по памілаванні на, ну, вот некий tone of voice, это называется, да? Ну, наняли бы яны Романа Протасевича. Он же як журналіст. Написал бы им, что, може, і наняли. Маючи досвід у таких вось фармулёўках, працаваўшы на нехце. Може, якраз гэта хаваецца. Може, ну, вайшоў камісію па памілаванні, хотя мне, калі шчыра, вообще по барабану, куды ён там вайшоў, але ладно. Ну, карацей, чыста, як памятаеш, снег, Мінгарвыканкам некалі выклікаў чысціць снег пасля нейкага цыклона у стылі взяли лопаты и почистили снег. Да, и все такие, шо? Ну, вот так же складенный лист. Это на наивных рассчитано, пишет нам Георг Шилин. Але ж, напэўна, працягвае Олег, знойдуцца тыя, хто паедзе. Ну не могуць же яны ўсіх хапаць, саджаць, катаваць. Хотя апошнія 4 гады яскрава показалі, што могуць, але людзям хочацца верыць у лепшае. Хочацца людзям спадзявацца, што часы змяніліся, ўсё прайшло. Так, я думаю... Але ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Знойдуцца.
мы іх пабачым спярша у тэлеграм-каналах Губазіка, пасля Потым. ПБТ з інтэрв'ю, і зменшыцца лічба тых жадаючых ахвочых. То бок вось так працуе гэтая піар-кампанія, да? Ты прыехаў, тебе паздзекваліся і пасадзілі, стала менш. Далей адпраўляюцца лісты. Далей памілавалі, адправілі лісты, стала больш. Які міласэрны. І топ назірання. То бок, яны, вось гэта камісія, даслала ліст па адрасу у Беларусі. І тут я таксама такая лямпачка, ведаеш, такая... Типа, о co chodzi? А што? Шталту напісалі жанчыне, якая знаходзіцца за мяжой. Па адрасу ў Беларусі. У Беларусі, каб яна вярталася з-за мяжы ў Беларусь. Яна мусіць вярнуцца ў Беларусь, атрымаць гэты ліст, з'ехаць назад, напісаць у камісію і вярнуцца пасля ўжо легальна, па камісіі. То бок ёй трэба, ведаеш, не віза, каб вярнуцца ў Беларусь, а віза электрон. Дазвол камісіі. Па адрасе прапіскі, да, але дайшло, значит, все зрабілі правільна. То бок тут, у прынцыпе, сваякі пераслалі. Важны ліст. Але ж такія лісты, здаецца ж, павінны высылацца там заказнымі, там, з паведамленнем, што ты мусіш там на пошту прыйсці, забраць па дакуменце па нейкім. Канешне, адліга піша нам халера ясная. Якраз трохі месцаў высвабадзілася на пасядзець. Гэта пра тых 105 палітвязняў, я так разумею, якіх выпусцілі цягам апошніх 2,5 месяцаў. Абяцаюць яшчэ. Дарэчы, вызваляйце, даражэнькія, няхай месцы вызваляюцца. А вось чые месца не вызвалілася, і гэта такі быў шок, рэальны шок ува ўсіх. Апошніх дзён. Я не разумею, ізноў піар-кампанія ідзе, мы такія добрыя ўлады вызваляем палітвязняў і так далей. Ну навошта вы паказваеце чалавека, якога проста не пазнаць? Гаворка пра Юрася Зіньковіча, адваката, юрыста з амерыканскім пашпартам, які ў 2021 годзе меў неасцярожнасць. Ну, дарэчы, гэтая змова, гэта проста эпік фейл, гэта, Окей, калі амерыканскі пашпарт, чаму, значыць, амерыканская урад не змагаецца за ягонае вызваленне? Можа быць, напрыклад, як Польшча за пачобутам. Можа быць, і змагаецца. Мы проста не ведаем. Можа быць, гэта не публічнае змаганне. Вось, але факт, што Зіньковіч прысуджаны да 11 гадоў пазбаўлення волі, адсядзеў 3,5, і ён выглядае зусім не так. Крацей яго не пазнаць проста. Ён пасівеў, схуднеў. Да, шчокі ўваліліся, і як бы складана паверыць увогуле, што перад намі адзін і той жа чалавек. Вось з 2020 фота і 24. Ну і асацыяцыя адназначная. Канцлагер ці, напрыклад, як з плена, піша нам Захар Касых. Што ў рашыстаў з турма украінскія палонныя як шкілеты выходзяць, што ў лукашыстаў брацкія народы. То бок, да пытання піар-кампаніі, вы ж думаеце? Ці гэта што вы хочаце паказаць нам гэтым інтэрв'ю з зняволеным Юрасем Зіньковічем? Глядзіце, як мы... Што ён жывы. Гуманізм заключаецца ў тым, што ён жывы, і мы вам яго паказалі. Цяпер у яго індекс масы цела у норме, а не тое, што там з першай ступеню атлусцення і атыласцю. Бачыце? Ты зараз каментуеш, як вельмі вялікая колькасць нейкіх там ботаў ці трояў. Такое вельмі шмат было ў твітары. З каментамі накшталт. Так добра выглядае. Ці вось, напрыклад, людзі многія мечтаюць так пахудзець. Я не ведаю, што ў галаве ў гэтых людзей, што ў іх з сумленнем, якія бачаць чалавека, які пасядзеў 3,5 гады ў турме. Выглядаючага чалавека. Мечтаюць так пасядзець. З кучай, я ўпэўнены, унутраных там хваробаў і абвастрэнняў хранічных хваробаў. Да. Ну, Дмітрый Гурневіч піша, калі вам трэба будзе, мару можна здзейсніць. Вы ведаеце, куды трэба трапіць. Ці куды напісаць. Вот у камісію па памілаванні пішыце. Калі многія людзі азімпік мараць. Вось такая
сітуацыя. І яшчэ рэплай ад Івана Шылы, як звычайна. Іван, як мы ведаем з твітарскай стужкі, падарожнічаў па ЗША, і якраз ён піша пра тое, што яго суцішае крыху толькі думка пра тое, што ў Зінковіча ёсць пашпарт ЗША. Ён выйдзе, з'едзе і зможа хутка вярнуцца да нармальнага жыцця. Але, Іван, адбудзецца гэта з Юрасем Зінковічем? Добра, калі праз 10, яшчэ праз 7 гадоў. 8, праз 7,5 гадоў, да, калі вось все так і пойдзе. І як бы ці застанецца ад яго што-небудзь за гэтыя 7,5 гадоў? Ну, яшчэ адна сітуацыя. Так. Міма якой прайсці. Не можам, гэта дзень народнага адзінства. І зноў, канешне ж, абсмакталі гэта ўсё. Давай там караценечка па нейкіх канкрэтных. Ну, давай. Вось, напрыклад, мапа. Твітарскія знайшлі мапу Беларусі адразу пасля аб'яднання з Беластокам, з Вільняй. У 39-м годзе. Вось чырвоная лінія пасярэдзіне. Гэта мяжа Парыжскай дамове. 21 год. Парыжская дамова. Парыжская? Ну, але яна была Парыжская. Парыжскі мір. Вось. І як бы бачна, што Беларусь адламіла сабе, і, ну, прыраслі. Што да праўды, там беларусаў меркавання ніхто не пытаў, яны там самі сабе штосьці... Так, не межы гэтыя малявалі. Ні літоўцаў, ну і вось Беласток. Молотавы, Ріббентропы там такі ўваходзіў. Сакрэтна дамовіліся і ўсё. Тады. І два рэплаі адзін за адным. Але ж Смаленск, Старадуб, Парэчча, Невель і Себеж, гэта ўсходняе. Чамусьці забыліся аб'яднаць з Беларусю на гэтым этапе. Ну, так, мы бачым, што Беласток-то, да. Аб'ядналі-то з заходняй часткі. Да, ну, але ж усходнюю. Усходняя была ўжо... А ўсходняя частка, як бы... РСФСР. І, канешне, цікавы твіт, ці дзякуюць палякі Сталіну ў дзень аб'яднання ўсходняй і заходняй Польшчы. Аб'яднанне ўсходняй і заходняй Польшчы, гэта, я так разумею, пасляваеннае, паваеннае далучэнне Беласточчыны, Падляшша да Польшчы. І не толькі, а заходняя менавіта там Шчэчына, мяжа па Брэсце, Вроцлава там. Мяжа па Брэсце і Гродна. Ну ты маеш на ўвазе заходняй Польшчы. Аб'яднанне ўсходняй і заходняй Польшчы. Ну, гэта іранічна. Мне здаецца, што гэта прадыктавана вось гэтай расійскай прапагандысцкай шызой, пра тое, што Ленін там падарыў, Сталін падарыў, мусіце, значыцца, дзякаваць ім. Вось, увогуле гэта можна адкруціць. Ну, не чуў. Шчыра скажу, за 3 гады не чуў, нешта не дзякуюць. Не дзякуюць Сталіну. Нешта тут да Сталіна стаўленне канкрэтнае. Калі кажаш Сталін, тут як бы... І вось увогуле можна вось так троліць, прынамсі, беларусаў у Варшаве. Тлусцейшы просто накід ад ананімнага сябра групы беларусы ў Варшаве ў Фейсбуку. Са святам, даражэнькія беларусы. Не забываемся пра сваю радзіму за мяжой. Усяго добрага, але перадусім адзінства ў нашым пакутніцкім беларускім народзе, адзінства ў нашых сем'ях, шчасця, здароўя. Ну, конечно, да. Дарэчы, ведаеш, шмат хто вельмі адэкватна ўспрыняў гэты накід. Ну, глядзі, калі проста не паглыбляцца, што адбылося. Была ўсходняя Беларусь у складзе БССР і заходняя Беларусь у складзе Польскай Рэспублікі, другой Рэчы Паспалітай. І яны як бы аб'ядналіся ў БССР. Беларусь. Добра? Да, добра, але разумееш, што я хацеў сказаць? Я вось у сябе таксама думаў, просто дата важная, вельмі важная, але не свята. Вот я святам, калі мы пачынаем гэта называць, мы пачынаем крыўдзіць палякаў, пачынаем крыўдзіць рэпрэсаваных з заходняй Беларусі, якіх, да, іх далучылі. Іх далучылі, а потым... Так прычым, што самае цікавае, людзі-то радаваліся, тых, хто жылі на тэрыторыі заходняй Беларусі, што іх вызваляючы ад польскага там гнёта, цих асаднікаў. Не ўсе радаваліся. Бо там прапаганда крычала, што яны там, глядзіце, яны там у святочным, значыць, палі прыбіраюць іх і так далей, у іх там все добра, а потым аказалася, што не ўсё так добра, як там малявалі. Выявілася, што ўсё не так, не давярайце прапагандзе, да. Ну і гэта слаўты Браніслаў Тарашкевіч. Кудысь. Абмен. Куды ты ідзеш, Броню, дадому, да?
прыйшоў дадому, апынуўся у машыне катавання ункусаўскай. Ну але каб ужо не згушчаць, да? Светлагорскія навіны, вместе мы едины, пишут. Концертная программа с участием творческой молодежи Светлогорской детской школы искусств. И что мы бачим? Самотный гармонист. Единый. Это не от слова единица. Подумайте про это у Светлогорскую, там у редакции Светлогорских новинок. Баяном, Хонор. Хонор, блин. Так что вот так вот. На фоне неких, я не ведаю, чего там. Кринжанули да кринжанули. Я наступную навіну, это просто, ведаеш, як двухкоссе поставленное, просто можа все сломать. Вот улады, вот яны вот хочуць, каб з чалавечым абліччам, да, вось неяк, да, і тут, і вот мы зробім для вас, да, зробім для вас. Министерство адукации Республики Беларусь, республиканский диктант написали студенты и преподаватели белорусских вузов на родной мове. І родная мова у двухкоссях. Ну, в прынцыпе, гэта, ведаеш, по Фрейду абдруковачка. Да. Бо, ну, родная мова, вось, яна бярэцца цяпер у двухкоссях. Яна як бы родная, але на ёй ніхто не размаўляе. Гэта тое, што ў іх галавах. Вось беларусаед пафіксіў і пакінуў ад словазлучэння родная мова, просто мова. Ну, это так. Это безграмотный штамп, типа на мове. На языке написали а на якой мове? Диктант. Да. А на яким языке? А это что, так? Мова — это мова. Далее, конечно ж, что означает это двухкосие? На так называемой родной мове комментить нам мы сидим тут. И так, цвик у абмеркавання гэтай тэмы. На родной мове зорачка признаная экстремистской у Республицы Беларусь. Глядзіце будучыню, гэта карыстальнік. Некая, вось толькі што мы про гэта штучнае свята, дзень адзінства, да, так а что это за адзінства такое, у якім вот так вот адбываецца з мовай, з дзяржаўнай, з беларускай? Ну, просто яшчэ адзін доказ штучнасці. Навіна ад Ігора Случака таксама у скарбонку навінаў пра родную мову. Беларускім хакеістам забаронена пісаць свае прозвішчы на форме па-беларуску. Забаронена? Яны все хочуць пісаць, а ім забараняюць. Ну, можа, і не хочуць, але тым нават хто хоча, піша Ігор Случак, забаронена. То бок у пашпарце, хутчэй за ўсё, ва ўсіх прозвішчы з беларускай транслітерацыі. У чэмпіянаце Беларусі яны лацінкай пішаць ці кірыліцай? Тут вось і пытаюцца. В НХЛ забаронена? Не, піша Ігор, у чэмпіянаце Беларусі забаронена. І прыводзіць дакумент. Згодна з артыкулам рэгламенту 72, пункт 5.2 на рускай мове. І тут нам стала цікава, а беларускія хакеісты, у якіх ёсць выбар. Як яны на сваіх джерсі, на спінах пішуць. Якія такія хакеісты? Это якія гуляюць у тым самым вольным НХЛ. Да. NHL, окей. І я скажу, што у нас для вас дрэнныя навіны. Вось самы... Зрабілі невялікі рэсерч. Самы такі вашым і нашым Егор Шарангович. Самы топавы легіянер зараз, ну, калі Алексея Протаса не лічыць. У Протаса ему пашанцавала. Прозвішча пішацца па-руску і па-беларуску. А беларуску не Протас? Не, ну он Протас. Окей, да? Шарангович. Тое, што прозвішча напісана па-руску, можна транслітаравана з рускай мовы. Зразумець, транслітаравана з рускай мовы. Па літары G. G, таму што калі было з беларускай мовы транслявана, было Шарангович. А вось Ільяс, не памятаю. Ілья Салаўёў. Ілья Салаўёў. Так, яшчэ адзін легіянер. Вось бачым джерсі напісана Соло, ну і дальше там. Ясна ўсё, Соловьёв. А калячонак написано, бачым таксама Колячонок. І я вось думаю, што гэта, канешне ж, усё пачынаецца з нашага чэмпіяната, з беларускага. Вось там забаронена па-беларуску. Ну і што вось чалавек, які там пагуляў, паглядзеў на гэта ўсё, ён паехаў у NHL, яму нават думка не прыйдзе
Мне здаецца, там, ведаеш, у іх акрамя такіх грамадзянскіх пашпартоў ёсць яшчэ і спартовыя пашпарты. Ага, і там менавіта гэтае прозвішчы, якія на джерсі ззаду напісаны, яны пішуцца менавіта з гэтых спартовых пашпартоў. А мне здаецца, що наадварот, у спартовых пашпартах, як у звычайных, і, дарэчы, у беларускіх алімпійцаў было залаты на байдарцы напісана. І бокі было напісана. А у футбалістаў БТ, калі яны яшчэ гралі ў лізе чэмпіёнаў гадоў так 10 таму, было, по-моему, напісана таксама з расійскай мовы. Карацей, сябры, ўсё ў дробязях. Праяўляецца, ўсё дробязямі мераецца. Вось так. І надпісамі на джерсі хакеістаў. Топавая навіна. Ух ты. Як это, зумеры... Олдскулы свело. Зумеры побачили компостер. И пытаются, что это? Но мы уже у вас, сябры, не пытаемся, мы ведаем, что вы ведаете. Ведаем свою аудиторию, что она трошки... Компостер. Компостер от слова компост. Якія варианты? Два варианта адразу, что гэта чырвоная кнопка. Вось на это нажимаешь, и... Автобус МАЗ узрывается? Пуск ракеты на Вашингтон. Ну, это ж не поезд Шахіда, чакай. Мясцовыя асаблівасці. Адарка Гомельская жабка такая піша, а вы вот такое вы бачили? А гэта компостер у Гомелі выглядаў так. Сапраўды, легендарны. Засоўваеш талончык і на кнопку. Націскаеш, і ён з усёй моцы. Просто, каб вы разумелі, памятаеце, у Менску вось былі першы варыянт компостераў, калі можна было легонечка так націснуць, як бы ты прабіў, но потым выраўняў, можна яшчэ прасам было папрасаваць это білетик, у малако кінуць, і ён як бы ўжо цэленькі. Можна было яго некалькі разоў скарыстаць, а з гомельскім так не зробіш. Ну вось, ёсць гомельскія компостеры, значыць, ёсць і гродзенскія. Гэты шэдэўр канструктывізму з горадні. Зумерам не зразумець. Ну, зумеры ўжо згубіліся. Якія версіі у зумераў? Гэта апарат для пірсінгу. Для пірсінгу талончыкаў. А можа было, відаць, язык пракалоць, язык калі засунуць. Пупок. Але ў кого, ну, пупок ты не засунеш. Гэта партал у мінулае, і гэта чыстая праўда. Гэта, сябры, партал у мінулае. Але ў мінулае, калі ты кажаш, о, компостер, ты пераносішся ў вачах тых людзей, якія сядзяць навокал. Ну і гаспадарчая такая функцыя, каб драбіць часнок. Чаго толькі не зробіш з гэтымі компостерамі. Ну а цяпер, сябры, наша традыцыйная абавязковая рубрика «Найлепшы твіт тыдня». І гэта два найлепшыя твіты адразу, але мы вырашылі, што калі ўжо аўтару іх адзін і той жа, то можна і два. Гэта Міхась Ільін. Пра надзённая. Удзельнікі Хезбалы, піша Міхась, маюць рацыю. Але ёсць нюанс. Да, што яны мелі рацыі. Выбухалі. Слухай, ну нарэшце каламбур вось гэта беларускаму. Вось. Да, маеш рацыю. Не, у мяне пейджер. Не, у мяне пейджер. Да, але і рацыі таксама там апыналіся. Нарэшце это каламбур выбухнуў. І яшчэ адзін каламбур Міхася Ільіна пра тую ж сітуацыю з Хезбалой. Наступны крок Ізраіля набыць удзельнікам Хезбалы аўтобусы МАЗ. А там нават і урывацца ў вытворчы працэс не трэба. Да, там яны адразу ўжо арганічным чынам гарэць на працы. Сябры, конечно, чорны гумар, але твітар ён такі. Гэта была праграма «Чык-чырык». Бла-бла-шоу, якім Алексей Сапрыкін. Павел Свярдлоў. І мы з вами ўсе насычаліся мудрасцю з твітара. Прайшліся на тыдзень, насычэння хопіць. Крыху сур'ёзным, а крыху і пазітывам зарадзіліся. Дзякуй вялікі, што глядзелі. Да пабачэння. Пакуль.